я сама бачила сляды вялізной кошки. Яночка, але вялізныя кошкі ў горадзе не жывуць. Табе, напэўна, падалося. Ой, ну вы что ж, зусім мне не давяраеце? А, Яна, ці не ягоныя сляды ты бачыла? Кацяня? Мяу. Ну что вы, феечка? Хіба я не адрозню такія маленечкія лапкі ад тых вялізных? Да таго ж, яно цацачнае. Не магло такое маленькое па горадзе само хадзіць. Тады трэба шукаць сярод сваякоў нашага кацяняці. О, сярод іншых катоў? Так. А якая розніца? Яны не намного большыя за яго. Яночка, хіба ты не ведаеш, што сям'я каціных шматлікая, і сярод іх сустракаюцца вельмі вялікія прадстаўнікі. Каго вы маеце на ўвазе? Перш за ўсё рысь. Яна жыве ў нашых лясах, таму ты магла бачыць яе сляды. Ух ты! Яна сапраўды падобная да звычайнай кошкі. Толькі большая і хвосцік у яе кароткі. Але такая ж сімпатычная. Сімпатычная, але небяспечная. З ёю трэба быць вельмі асцярожнай. Рысь драпежніца, і кіпцюры, і зубы ў яе вострыя. Сур'ёзна, как Так. кошачка. А якія ў яе сляды? Вось такія. Ну што, падобныя да таго следа, што ты бачыла? Падобны, але той быў яшчэ больш. Тады, можа, ты бачыла сляды гепарда? Гэта таксама прадстаўнік сям'і каціных. Самая хуткая сухапутная жывёла ў свеце. Няўжо? Хутчэй за мяне. Я ў нашым двары. Ох! Чэмпіён! А з якой хуткасцю бегае гепард? Каля 100 кіламетраў у гадзіну. Ого! Нішто сабе! Гэта ж як машына? Так? Ты так можаш? Не, але я буду трэніравацца. Ну што ж, паспрабуй. А ў гепарда якія сляды? Зараз. Ну што, гэта ён? Таксама не. Той след, які я бачыла, быў яшчэ больш. Тады, можа быць, гэта быў тыгр? Паласаты прыгажун і вельмі на звычайнага коціка падобны. Толькі памерам з аўтамабіль. Нішто сабе коцік, а якія ж у яго лапы? Зараз. Вось такія. Ого! Не, я ўсё ж крыху меншыя бачыла. Тады, можа, гэта быў леў? Леў? Так. Ух ты! Якая ў яго прычоска! Мусіць, гэта дзяўчынка, і яна вялікая модніца. Не, Яначка, грыва бывае толькі ў ільвоў. У ільвіц яе няма. Але гэта несправядліва. Дзяўчынкі павінны пра свой выгляд клапаціцца, а не хлопчыкі. Але ў прыродзе, Яначка, бывае ўсё наадварот, як з ільвом, сваяком нашага кацяняці. Я хачу на ягоныя сляды паглядзець. Калі ласка. Вось. Вось жа ён! Я такі след бачыла! Я ўжо па горадзе гуляў леў. Яначка, а дзе ты яго бачыла? На сцяне дома. Іду, гляджу, лапа. На сцяне? Ага. Ага, а я ледь не напалохалася, сапраўды падумала, леў гуляе па горадзе. А гэта не так? На шчасце, не. Проста нехта намаляваў след ільва. Напэўна, гэта было графіці, такі від мастацтва, калі на сценах малююць прыгожыя выявы. Вось яно што! Цудоўная размова ў нас атрымалася. І са сваякамі нашага кацяняці пазнаёміліся. І нам усім вельмі спадабалася. Праўда, сябры? Вам спадабалася? Тады я рада. Дзякуй табе, Яначка. Ай, калі ласка. І я шмат пра што даведалася. І вам дзякуй, феечка. Ну а зараз, Яначка, у нас час глядзець мультфільм. Я з задавальненнем. Мультфільм. Ну што, Яначка, спадабаўся табе мультфільм? Вельмі. А табе, маленькі? Мур-мур-мур, спадабаўся. Вось і добра. Ну а зараз самы час адпачываць.
Чого маленький? Треба чистити зубки, омиватися і кластися спать. І глядзець цікавыя сны, якія я вам начарую. Здорово! Побегли хутчэй! Доброй ночи, дзяўчынкі і хлопчыкі. І чароўных усім сноў. Долгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая куда далекий. Сбегли зайки все в леске, смолкли птушек голосы. И буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, казки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай.